Першые 20 год існавання БАШ, они были надзвичай тяжкими. По сутності, мы, калі будем узгадывать гэтыя 20 год, гэта 20 год пераследу незалежнай журналістыкі, пераследу журналістаў. Ось, я ожидаю нашай арганізацыі, каб наступныя 20 год былі годами поспехов журналистских, не закрытия газет, а открытия новых газет, открытия новых программ, как все проблемы, которые были с свободой слова у Беларуси, они остались вот в этих первых 20 годах. Я щиро віншую бажаўцаў с этой такой великой датой у их основании. Зычу им, конечно же, еще столько ж годов, але вельми б хотелось, чтобы эти годы прошли у іншей, не іншей, а другой, вельми свободной той Беларуси, о якой мы марим. Наши семинары, которые отбываются по самых разных. Собирали урожай, и раптом приезжают артисты. Я вам желаю больше творчества, больше натхнения у інших справах, как вам меньше пришлось один одного оборонять. И, конечно, как наступные юбилеи, вы еще показали свои призы, международные, национальные призы, как вы больше делились своими творческими достижениями, и мы меньше говорили с каждым разом про то, про те перешкоды и выпробования, которые приносит профессия. БАШ заснавалі 38 вядомых журналістаў і актывістаў, прыкладна аднаго пакалення. Я думаю, што аднаго меркавання на конт падзеяў, якія адбываліся ў краіне, што і пацягнула за сабой заснаванне арганізацыі. І гэта жаданне свабоды выказвання і жаданне дапамагаць адзін аднаму. Мы разам. З гэтага БАШ пачынаўся. Я спадзяюся, што так будзе і надалей. І я вельмі рады таму, што сёння я з вуснаў сваіх калегаў чуў гэтыя словы, чуў гэтыя самыя меркаванні. І вялікі дзякуй усім тым, хто прыняў сёння ўдзел у гэтым мерапрыемстве, тым, хто не змог прыняць удзел у гэтым мерапрыемстве, тым, хто быў каля вытоку арганізацыі, тым, хто будзе працягваць яе дзейнасць разам з намі. Вялікі дзякуй.